Вітаю, гэта Тимофей і 64 выпуск подкаста праз космас с аглядам навін. У гэтым выпуску пра сюрпрыз у пробах з астэроіда Бену, пра SpaceX, якое яшчэ не ведае як, але ўжо дакладна знішчыць МКС, пра зноў адкладзенае вяртанне экіпажа Starliner з МКС і пра незапланаваны выпадковы палёт прыватнай кітайскай ракеты. Пробы з астэроіда Бену калісьці былі часткай вільготнага свету. Прайшло 9 месяцаў з таго моманту, як OSIRIS-REx NASA даставіў на зямлю пробы з астэроіда Бену. 24 верасня 2023 года касмічны апарат скінуў на зямлю капсулу з некранутым вугляродным рэгалітам, сабраным з калязямнога астэроіда. Гэтыя пробы былі атрыманы пасля таго, як зонд здзейсніў уражлівае 7гадовое падарожжа праз сонечную сістэму. З моманту прыбыцця гэтых абломкаў касмічнай пароды, а калі быць дакладнымі прыкладна 120 грам проб, навукоўцы з нецярпеннем чакалі іх аналізу, які бы мог расказаць нам, якія малекулы утрымліваюцца ўнутры Бену. Пробы патрапілі ў рукі навукоўцаў, і іх праца падае некаторыя сюрпрызы. Матэрыялы паказваюць на тое, што ў Бену было воднае мінулае. NASA абрала Бену для місіі па збору проб OSIRIS-REx па некалькіх прычынах. Па-першае, гэта калязямны астэроід, таму ён знаходзіцца адносна блізка да Зямлі. Ён таксама не вельмі вялікі, каля 500 метраў у дыаметры, і круціцца дастаткова павольна, каб забяспечыць бяспечную працэдуру адбору проб. Але галоўнай прычынай, верагодна, быў яго склад. Гэты астэроід Б-тыпу падтып вугляродзістых астэроідаў, што азначае, што ён змяшчае арганічныя малекулы. Выяўленне арганічных малекул па ўсёй сонечнай сістэме – гэта адзін са спосабаў прасачыць яе паходжанне і фарміраванне. Вяртанне проб на зямлю – лепшы і найбольш поўны спосаб вылучэння астэроідаў. Фрагменты астэроідаў, якія ўпалі на зямлю, уяўляюць навуковую каштоўнасць, але большасць іх лягчэйшага матэрыялу проста згарае пры ўваходзе ў атмасферу зямлі. Касмічныя місіі заўсёды нейкім чынам здзіўляюць нас. Калі б яны гэтага не рабілі, было б менш стымулаў для іх адпраўкі. У дадзеным выпадку проба утрымоўвае хімічныя рэчывы, якія OSIRIS-REx не выявіў пры вывучэнні Бену. Навукоўцы, якія даследуюць пробы, прывезеныя на зямлю, зрабілі сенсацыйнае адкрыццё. Яны знайшлі ў складзе фасфаты, якія сведчаць, што астэроід Бену, з якога яны былі адабраныя, калісьці мог быць часткай акіянічнага свету. На зямлі фасфат магнію натрыю можна знайсці ў пэўных мінералах і геалагічных фармацыях, а таксама ў жывых арганізмах, дзе ён удзельнічае ў розных біяхімічных працэсах і з'яўляецца кампанентам касцей і зубоў. Аднак паводле прэс-рэлізу NASA яго прысутнасць на Бену здзівіла даследчую групу, паколькі ён не быў бачны ў дадзеных дыстанцыйнага зандавання зонда OSIRIS-REx да збору ўзораў. Каманда кажа, што яго прысутнасць намякае на тое, што астэроід мог адкалоцца ад даўно зніклага малюсенькага прымітыўнага акіянічнага свету. Касмічны апарат OSIRIS-REx атрымаў узоры рэгаліту Бену 20 кастрычніка 2020 года з дапамогай механізму адбору ўзораў Touch and Go, які складаецца са спецыялізаванай галоўкі проба-адборніка, размешчанай на шарнірным кранштэйне. Даследаванне таксама пацвердзіла, што астэроід багаты вугляродам, азотам і некаторымі арганічнымі злучэннямі. Усе яны ў дадатак да фасфата магнія з'яўляюцца важнымі кампанентамі для жыцця, якія мы ведаем на зямлі. Аналіз узораў падкрэслівае важнасць збору і вывучэння матэрыялу з астэроідаў накшталт Бену, асабліва матэрыялаў нізкай шчыльнасці, якія звычайна згараюць пры ўваходзе ў атмасферу зямлі. Гэты матэрыял з'яўляецца ключом для разгадкі складаных працэсаў фарміравання сонечнай сістэмы і прэбіятычнай хіміі, якая магла садзейнічаць узнікненню жыцця на нашай планеце.
SpaceX знішчыць МКС. Кампанія SpaceX была абрана NASA для распрацоўкі касмічнага апарата, прызначанага для свядзення МКС з арбіты. Гэтая аперацыя пакуль што запланавана на 2030 год. МКС з'яўляецца унікальнай навуковай платформай, на якой ужо 24 гады бесперапынна працуюць людзі. За гэты час яны правялі больш за 3300 эксперыментаў у розных галінах, ад медыцыны да дэманстрацыі тэхналогій, немагчымых на зямлі. Станцыя таксама з'яўляецца краевугольным камянём камерцыйнага космасу. Да яе лётаюць прыватныя касмічныя караблі і экіпажы, і ў будучыні ў яе з'явіцца камерцыйны модуль. Але тым не менш, як і ў выпадку з любой тэхнікай, час бяспечнай эксплуатацыі МКС абмежаваны. Два першыя блокі станцыі былі запушчаны яшчэ ў 1998 годзе. Канструкцыя МКС рэгулярна падвяргаецца нагрузкам, якія ўзнікаюць у выніку стыковак і расстыковак касмічных караблёў, тэмпературным зменам падчас уваходу і выхаду ў зямны цень, а таксама падняццю яе арбіты. Гэтыя ўмовы былі ўжо ўлічаны канструктарамі, і яны аказалі меншы ўплыў на станцыю, чым першапачаткова прагназавалася. У выніку тэрмін службы МКС некалькі разоў працягваўся. Зрэшты, момант, калі інжынеры палічылі, што далейшая эксплуатацыя МКС будзе звязана з занадта вялікімі рызыкамі, ужо даволі блізка. Цяпер NASA збіраецца працягваць эксплуатацыю МКС да 2030 года, пасля чаго пераключыць фокус дзейнасці на камерцыйныя арбітальныя станцыі. А паколькі да 2030 года застаецца не так шмат часу, NASA ўжо зараз даводзіцца вырашаць лёс станцыі. Аэракасмічная адміністрацыя разгледзела мноства варыянтаў, якія ўключаюць яе разборку на арбіце з мэтай далейшай эксплуатацыі найболей новых кампанентаў, а таксама перадачу яе пад кіраванне камерцыйных аператараў. Аднак першы варыянт немагчымы з-за таго, што большасць модуляў МКС не з'яўляецца самадастатковымі апаратамі і іх немагчыма проста адключыць ад асноўнай структуры, а затым сабраць нанова. Што тычыцца другога варыянту, то NASA не атрымала ніводнай прымальнай прапановы па перапрафіліраванню частак станцыі для камерцыйнага выкарыстання. Гэта звязана са значнымі выдаткамі, якія патрабуюцца для працягу яе эксплуатацыі. А таксама тым, што МКС гэта ўзор паступова састарэлых тэхналогій і архітэктуры 1990-х гадоў. Яшчэ адной разгледжанай магчымасцю быў перавод МКС на больш высокую арбіту з мэтай яе кансервацыі. Аднак ён немагчымы па шэрагу прычын. Падобная аперацыя патрабуе вельмі вялікай колькасці паліва. І ў той час, як старшып у тэорыі мог бы ажыццявіць такі манёвр, інжынеры не могуць даць гарантыі, што станцыя вытрымае нагрузкі, якія ўзнікнуць падчас такога манёвру. Па-другое, падчас такой міграцыі МКС пройдзе праз радыяцыйныя паясы, што прывядзе да выхаду са строю значнай часткі яе сістэм. Па-трэцяе, МКС у прынцыпе не разлічана на працяглае знаходжанне ў аўтаномным рэжыме, і ёй усё роўна будзе неабходны пастаянны экіпаж. І нарэшце, на больш высокіх арбітах нашмат вышэй рызыка катастрафічнага сутыкнення з касмічным смеццем. Разлікі паказваюць, што для аб'екта памерам з МКС на вышыні 800 кіламетраў сутыкненне адбудзецца ў сярэднім праз 4 гады. Разбурэнне станцыі створыць вялізнае воблака абломкаў, якое надоўга зробіць немагчымым далейшую эксплуатацыю арбіты. Усе гэтыя фактары прывялі да таго, што NASA прыняла рашэнне аб кантраляваным затапленні станцыі ў Ціхім акіяне. Паколькі караблі «Прагрэс» не могуць з дастатковай дакладнасцю гарантаваць яе падзенне ў зададзенай кропцы, для гэтай мэты будзе задзейнічаны спецыяльна пабудаваны апарат. А 26 чэрвеня было абвешчана, што 843-мільённы кантракт на стварэнне гэтага карабля атрымала кампанія SpaceX. На дадзены момант невядома, як менавіта SpaceX будзе вырашаць пастаўленую задачу. Таксама варта адзначыць, што 2030 год не абавязкова стане апошнім у жыцці МКС. Ён можа быць працягнуты на некалькі гадоў у тым выпадку, калі стварэнне камерцыйных арбітальных станцый зацягнецца, а працяг эксплуатацыі міжнароднага фарпоста будзе прызнаны бяспечным.
Але ў любым выпадку тое, што ў канцы свайго жыцця МКС будзе зведзена з арбіты і затоплена, не выклікае ніякіх сумневаў. Вяртанне экіпажа Starliner адкладзена. Прайшло яшчэ 2 тыдні з моманту выхаду 63-го эпізода падкаста, а Starliner усё яшчэ прыкаваны да МКС. Калі 2 астранаўта НАСА адправіліся на тэст-драйв новай капсулы Боінга, яны разлічвалі адправіцца дадому з міжнароднай касмічнай станцыі прыкладна праз тыдзень. Прайшло ўжо 3 тыдні. І Буч Уілмар і Суні Уільямс чакаюць, пакуль НАСА і Боінг ліквідуюць праблемы з абсталяваннем, якія ўзніклі з капсулай. 3 патэнцыйныя даты прызямлення былі адмененыя, а іх зваротны рэйс адкладзены. Раней афіцыйныя асобы заяўлялі, што не трэба спяшацца з іх вяртаннем дадому і спачатку будуць праведзены дадатковыя тэставанні. Самыя сур'ёзныя з выяўленых праблем – гэта непрацуючыя рухавікі і уцечка гелія. НАСА паведамляе, што персанал актыўна працуе над аналізам гэтых праблем. Пасля завяршэння аналізу будзе вызначана новая дата адлёту астранаўтаў, аднак пакуль канкрэтных тэрмінаў няма. Але астранаўты змогуць выкарыстоўваць капсулу, калі на касмічнай станцыі адбудзецца надзвычайная сітуацыя. А калі з гэтым палётам усё будзе добра, Боінг у канчатковым выніку плануе далучыцца да SpaceX у дастаўцы экіпажаў на касмічную станцыю і назад для НАСА. Пакуль мы не бачым ні аднаго сцэнара, пры якіх Starliner не зможа даставіць Бутча і Суні дадому, заявіў кіраўнік праграмы камерцыйных палётаў НАСА Стыў Сціч. Starliner павінен дапоўніць касмічныя караблі SpaceX Crew Dragon па дастаўцы астранаўтаў на касмічную станцыю і назад. НАСА выдала кампаніі Boeing $4,2 мільярда на распрацоўку Starliner. Гэты палёт стаў першым пілатуемым палётам, але ў яго былі шматлікія затрымкі з-за тэхнічных праблем на працягу папярэдніх гадоў. Праблемы з касмічным караблём супалі з нядаўнай безладзіцай Боінг у вытворчасці самалётаў, дзе былі таксама выяўлены сур'ёзныя недахопы ў кантролі якасці. Хоць гэтыя праблемы напрамую не звязаны з касмічным караблём, сітуацыя сведчыць аб агульнай цяжкасці ў кампаніі. У НАСА заявілі, што на касмічнай станцыі дастаткова ежы для захрашчых там астранаўтаў Бутча і Суні і 7 пастаянных жыхароў МКС. Паглядзім, што зменіцца праз 2 тыдні. Працягваючы тэму МКС, астранаўты на борце міжнароднай касмічнай станцыі вымушаны былі схавацца ў сваіх касмічных караблях з-за пагрозы сутыкнення з абломкамі разбуранага спадарожніка. Кампанія Leolabs, якая займаецца маніторынгам касмічнага смецця, паведаміла аб разбурэнні расійскага спадарожніка «Ресурс П1», які быў запушчаны яшчэ ў чэрвені 2013 года, у результаце чаго ўтварылася больш за 1000 фрагментаў касмічнага смецця. Па папярэдніх дадзеных, непрацуючы расійскі касмічны апарат «Ресурс П1» разбурыўся ў ноч з 26 на 27 чэрвеня, паведамілі ў Leolabs. На шчасце, ніхто не пацярпеў. Цэнтр кіравання палётамі працягваў сачыць за траекторыямі абломкаў. Прыкладна праз гадзіну экіпажу МКС было дазволена пакінуць касмічныя караблі і станцыя аднавіла нармальную працу. Нагадаю, што на МКС, акрамя праблемнага Starliner кампаніі Boeing, пра які вы сёння ўжо пачулі, прастыкаваны яшчэ 2 касмічныя караблі – расійская капсула «Саюз» і касмічны карабель SpaceX Crew Dragon. І гэта не першы выпадак, калі экіпажы атрымліваюць інструкцыі схавацца ў касмічных караблях. Улічваючы захламленасць арбіты, гэта відавочна і не апошні такі случай. Эксперты даўно папярэджваюць аб небяспецы касмічнага смецця, якое сутыкаецца і распадаецца на больш дробныя фрагменты. Напрыклад, у лістападзе 2021 года экіпажам прыйшлося схавацца з-за сітуацыі, якая прывяла да ўтварэння касмічнага смецця. Гэтая сітуацыя, верагодна, была звязана з выпрабаваннем Расіі супрацьспадарожнікавай ракеты.
Пасля гэтага выпрабавання расійскі касмічны карабель быў знішчаны, і ён разляцеўся на кавалкі. Менш чым праз год станцыя была вымушана зноў адхіляцца ад курса, каб схавацца ад гэтых абломкаў. На дадзены момант незразумела, што прымусіла апошні спадарожнік распасціся ўсяго за 48 кіламетраў ад касмічнай станцыі. Але улічваючы шчыльнасць смеццевага поля вакол планеты, гэта не апошні выпадак, калі арбітальнай лабараторыі даведзецца мяняць свой шлях. Прыватная кітайская ракета выпадкова паляцела падчас выпрабаванняў на зямлі. Кампанія Space Pioneer або касмічны піянер, якая базуецца ў Пекіне, правяла статычнае агнявое выпрабаванне першай прыступкі сваёй новай ракеты Tianlong-3 30 чэрвеня ў Гуні, горадзе з насельніцтвам каля 800 000 чалавек у цэнтральнай кітайскай правінцыі Хэнань. Кампанія ненадолга запусціла рухавікі прыступкі, пакуль карабель заставаўся прымацаваным да стартавай пляцоўкі. Ва ўсякім разе так гэта павінна было працаваць, але механізм мацавання выйшаў са строю, і ракета стартавала з драматычнай і страшнай нечаканай місіяй. Але гэта місія таксама была кароткай і завяршылася ўсяго праз 50 секунд. Калі Tianlong-3 упаў недалёка ад горада Гуні, стварыўшы велізарны агністы шар, які некаторыя назіральнікі знялі на відэо. У выніку выбуха ніхто не пацярпеў. Space Pioneer мае некаторыя добрасумленныя касмічныя палёты. Яе ракета Tianlong-2 дасягнула арбіты летась у красавіку, стаўшы першай прыватнай кітайскай ракетай-носьбітам, якая зрабіла гэта. Мяркуецца, што праект Tianlong-3 стане для кампаніі значным крокам наперад. Ракета Tianlong створана па ўзоры Falcon 9 кампаніі SpaceX і плануецца таксама частковае шматразовае выкарыстанне. Tianlong-3 таксама будзе значна магутнейшым за папярэднюю версію ракеты Tianlong-2. Tianlong-3 будзе здольны дастаўляць на нізкую калязямную арбіту 17 тонн карыснай нагрузкі ў параўнанні з мяжой Tianlong-2, якая складае прыкладна 2 тоны. Tianlong-3 ўсё яшчэ знаходзіцца ў распрацоўцы. І на дадзены момант незразумела, як аварыя паўплывае на далейшую кампанію выпрабаванняў ракеты і тэрміны. Tianlong, дарэчы, перакладаецца як нябесны цмок. Назва падобная на назву кітайскай касмічнай станцыі Tiangong, што азначае нябесны палац. І гэта ўсе навіны, пра якія я хацеў распавесці вам у выпуску. Цяпер пагаворым, што цікавага чакае нас у бліжэйшыя 2 тыдні. На небе 7 ліпеня месяц асветлены на 3% і Меркурый сустрэнуцца ў сузор'і рака. Планета паднімецца над гарызонтам пасля заходу і будзе бачная неўзброеным вокам. Што тычыцца запускаў, Еўропа імкнецца пакласці канец крызісу доступу ў космас з дапамогай першага запуску Ariane 6, які павінен адбыцца ўжо 9 ліпеня, што на 4 гады адстае ад першапачатковага графіка. Тым часам з-за адсутнасці айчынных ракет-носьбітаў Еўропе прыйшлося звярнуцца да амерыканскага канкурэнта SpaceX для запуску яе навуковых спадарожнікаў і грузаў. Паўстае пытанне, ці гатовы Ariane 6 да свайго першага палёту 9 ліпеня. Аб гэтым мы хутка даведаемся. У 1996 годзе першы Ariane 5 узарваўся ўсяго праз 40 секунд пасля запуску з прычыны няспраўнасці ў кіравальным праграмным забеспячэнні. Гэтая прычына лічыцца самай дарагой камп'ютарнай памылкай у гісторыі. Ацэнкі толькі матэрыяльных страт вар'ююцца ад 360 да 500 мільёнаў долараў. Збой адбыўся ў праграмным забеспячэнні, атрыманым у спадчыну ад папярэдняй ракеты Ariane 4, калі модуль не быў пратэставаны ў новым асяроддзі. Праграмны модуль няправільна прачытаў сітуацыю і пераўтварыў 64-бітнае значэнне ў 16-бітнае без усякай праверкі. Праграма адрэагавала на гэта неадэкватна і адправіла на бартавы камп'ютар сігнал аварыйнага завяршэння. Пры гэтым з тэхнічнага пункту гледжання палёт быў абсалютна нармальным.
Пачынаючы з 1996 года было зроблена 79 пускаў Ariane 5, з іх 4 няштатныя. Але вернемся да Ariane 6. До 2026 года плануецца здзейсніць ад 9 до 12 запускаў у год. Яшчэ да першага палёту карабля як нацыянальныя касмічныя агенствы, так і прыватныя кампаніі ўжо забраніравалі 30 місій. Самым буйным кліентам з'яўляецца кампанія Amazon, якая на дадзены момант замовіла 18 запускаў запланаванай групоўкі спадарожнікаў Kuiper. Ракета Ariane 6 уяўляе сабой канструкцыю з двух прыступак, абсталяваную рухавікамі, якія спальваюць вадкі вадарод і вадкі кісларод. Першая ступень аснашчана рухавіком Vulcan 2.1. Гэта палепшаная версія рухавіка Vulcan 2, які лётаў на Ariane 5. Другая прыступка аснашчана новым рухавіком Vinci. Ariane канфігурацыі 62, а гэта менавіта тая канфігурацыя, якая рыхтуецца да запуску 9 ліпеня, можа выводзіць карысную нагрузку масай каля 4,5 тонн на геастацыянарную пераходную арбіту ці 10 тонн на нізкую калязямную арбіту. Пры вышыні больш за 60 метраў Ariane 6 будзе важыць амаль 900 тонн пры запуску з поўнай карыснай нагрузкай, што прыкладна эквівалентна як 1,5 пасажырскіх самалёта Airbus A380. І што важна, Ariane 6 не з'яўляецца шматразовай ракетай. Будзе цікава паглядзець на запуск гэтай новай еўрапейскай ракеты. А каб не прапусціць цікавыя навіны і падзеі, абавязкова падпісвайцеся на сацыяльныя сеткі падкаста. Дзякуй, што даслухалі да канца. Гэты выпуск я записываю на новым мікрафоне. Я яшчэ працую над наладамі, але спадзяюся, што вы пачулі розніцу. Пакупка новага мікрафона стала магчымай дзякуючы маім патрыёнам, за што ім касмічная падзяка. Таксама хочу выказаць падзяку ўсім слухачам падкаста і тым, хто ставіць лайкі, піша каментары і дзеліцца выпускамі з сябрамі. Дзякуй вам вялікі, хутка пачуемся.